Добра, файна. Ну давай, до скорага. Хто гэта быў? Толян, Патэлю сам сказаў, што расходзіцца з Крысцінкай. Што? А боже мой, яны сёння рассталіся? Не ведаю. Так, а што здарылася? Так я толькі што сказаў, рассталіся. Дык можа хтосьці здрадзіў, або самі захацелі? Не ведаю. У сэнсе не ведаеш. Ён нічога не казаў? Не, ды я і не пытаў. Падсумуем. Твой найлепшы сябар расказаў табе, што ён расстаецца з каханнем свайго жыцця, і ты не спытаў анічога? Неяк так, ага. І табе зусім не цікава? Не, дык не мае справы. Ты жахлівы чалавек. Калі б ён хацеў, ён бы сам мне расказаў. Можа, ён не хоча, каб я яму ў душу лез. Ты хоць ведаеш, хто каго кінуў? Я думаю, ён кінуў яе. Думаеш? А можа, і яна яго, я не памятаю. Якая ж ты пачвара? А можа, яны абодва дамовіліся? Не магу паверыць. Што такое? Мне патрэбныя дэталі. Ты толькі што з ім паразмаўляў і забыў найважнейшыя дробязі. Ну, прабач, што я не рабіў нотаткі, бо для цябе гэта капец як важна. Ты хоць ведаеш, хто будзе даглядаць сабак? Або яны падзеляць іх і будуць даглядаць па чарзе? Божа, калі ласка, толькі не гэта. Скажы, што яны іх не падзеляць. Яны мелі сабак? Вы трындзелі цэлую гадзіну. Пра што вы балакалі? Ён сказаў, што яны расстаюцца. Ну, а потым мы размаўлялі пра гульню і рыбалку. Ведаеш, ён быў даволі засмучаны. То бок яму цяжка, так? О, так. Выйшаў уже новы Battlefield, а месца на кампе бракуе. Трэба нешта выдаляць. Мы з ім гадзіну абмяркоўвалі, што выдаліць. Капец Ну проста. хоць штосьці, ты ведаеш? Гэта было раптоўнае рашэнне. Або ўжо накапілася. Не ведаю, я не пытаў. А хто з'едзе? Яна ці ён? Не ведаю, я не пытаў. А ці будзе ён кагосьці сабе шукаць? Мне пытаць незанятых сябровак? Я не ведаю, я не пытаў. Клянуся богам, яшчэ раз скажаш мне, што ты не ведаеш, бо не пытаў? Ты труп. Окей, добра, не буду. Добра. Ці здраджвалі яны адно аднаму? Ну гэта... ну, як бы... Я... не магу сказаць, таму што... я... абмінуў... акурат гэты кавалак інфармацыі.